Старт і фініш у цэнтры горада пасля заходу сонца. Першы ў рэспубліцы начны забег сабраў каля паўсотні ўдзельнікаў з розных куткоў краіны. На галоўнае пытанне, чаму забег праводзіцца ў цемры, арганізатары адказваюць так. Все бегуны подсвечиваются какими-то фонариками, гирляндами, лентами. Каждый придумывает, как бы сделать поразнообразнее костюм. И тем самым мы приобщаем людей к здоровому образу жизни и объясняем, что на дорогах надо быть светящимся и видным для автомобилей. Начны забег — цудоўная магчымасць пераадолець 7 кіламетраў з добрай кампаніяй. Удзельнікі беглі па бульвары Касманаўтаў, вуліцы Гогаля, парку культуры і адпачынку, вуліцы Савецкай і Набярэжнай. Першы намеснік старшыні гарвыканкама Вадзім Краўчук гаворыць, што тут арганізатары сумясцілі прыемнае з карысным. Хочу отметить, что город Брест является спортивной столицей. И мы вместе с вами зародили еще одну новую традицию в нашем городе. И не просто в нашем городе, а, я думаю, во всей республике, потому что это впервые такого еще забега, именно ночного забега, не было по республике ни в одном городе. И основная цель данного мероприятия — это прежде всего привлечь внимание наших жителей, именно чтобы быть заметными на дорогах, то есть по безопасности дорожного движения. И, конечно, за здоровый образ жизни. Мікіта Каландзёнак прыехаў на забег са сталіцы. Наш абласны цэнтр спадабаўся яму яшчэ пасля брэсцкага паўмарафону. Калі даведаўся пра гэты забег, адразу адправіўся ў дарогу. Касцюм падбіраў сам, хацелася вызначыцца. Я во всех марафонах участвую, связанных с бегом. И рассылка пришла о ночном забеге в Бресте, и решили приехать. А косплеем увлекаюсь, вот и костюм подвернулся под руку, только диодов навесить пришлось. Арганізатары забегу аб'явілі конкурс на самы яркі і арыгінальны касцюм. У гэтай намінацыі атрымаў прыз брастаўчанін Аляксандр Чырычэнка. Ощущение отличное. Рвать мы сильно не рвали, потому что больше для удовольствия бежали. Люди на улицах приветствовали, поддерживали. Вообще очень классно. Все говорили: классно, круто. И настроение очень здоровское и очень на подъеме. Ну, а самымі яркімі пераможцамі стала сям'я Цімашковых. Самы маленькі пяцігадовы прадстаўнік сям'і Міша на камеру гаварыць яшчэ саромецца, але на сцэне паказвае клас. Артур і Святлана працуюць у МНС, таму касцюмы тэматычныя. Гаворыць, што бегчы было прыемна. Вообще хотелось бы сказать брестчанам спасибо, потому что случайные прохожие нас подбадривали, действительно так давали мотивацию, давали сил к победе, к такой к воле. И спасибо всем, кто просто говорил нам такие слова, Поддержки. что, да, поддержки. Усе ўдзельнікі атрымалі памятныя медалі. Скончыўся першы начны забег салютам. Арганізатары абяцаюць, што гэта толькі пачатак. У наступным годзе ўдзельнікаў чакаюць прыемныя сюрпрызы. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».